Радыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. 31 студзеня кіраўнік Беларусі правёў адмысловую нараду, падчас якой ад яго, напрыклад, прагучала такая фраза, што пытанні інфармацыйнай бяспекі патрабуюць аператыўнага абмеркавання. Па словах Александра Лукашэнкі, беларускія ўлады не могуць пахваліцца поспехамі ў забеспячэнні інфармацыйнай бяспекі дзяржавы. Што азначае уся гэтая нарада, што стаіць за інфармацыйнымі пагрозамі, з якога боку беларускія ўлады бачуць гэтыя пагрозы, мы сёння і абмяркуем у студыі Еўрарадыё. Мой госць, медыаэксперт Паўлюк Быкоўскі. Чакаем яшчэ на аднаго госця, гэта палітычны аглядальнік Валерый Карбалевіч. Ён далучыцца да нас крыху пазней, але нам і так ёсць што пачаць з чаго абмеркаваць з Паўлюком. І, Паўлюк, все ж таки, вот загаварыла ўлада пра інфармацыйную бяспеку. Гэта азначае, што адчулі інфармацыйную небяспеку, ці дакладней небяспеку для інфармацыйнай прасторы Беларусі? Я не думаю, што пытанне інфармацыйнай бяспекі было сапраўды вострым пытаннем на гэтай нарадзе. Хутчэй, гэта рытуальныя па, якія робяць падчас такога кшталту нарадаў. Бо дзеля таго, каб абгрунтаваць выкарыстанне бюджэтных грошаў, трэба патлумачыць, што гэтыя грошы ідуць на, у тым ліку, інфармацыйную бяспеку. А пераразмеркаванне грошаў – гэта надзённае пытанне такой палацавай палітыкі, і вось хутчэй за ўсё праяву гэтага мы назіралі 31 студзеня. І варта зазначыць, што мы чулі толькі тое, што сказаў Александр Лукашенко на пратакольных здымках, і тое, што пракаментавалі два чалавекі пасля гэтага. Што там было насамрэч, што абмяркоўвалася, мы такой інфармацыі не маем, там мы можам толькі здагадвацца, па крупіцах збіраць інфармацыю. Ну, тым не менш, кіраўнік краіны нават з таго, што мы пачулі, звярнуў увагу на тое, што вот менавіта інфармацыйная бяспека – гэта самае галоўнае на сённяшні дзень пытанне. Ну, вот калі ўсё ж таки на гэтай нарадзе дапусціць, што не самым галоўным было вот менавіта гэта тэма, але ўсё ж таки інфармацыйная бяспека на сённяшні дзень, вот на ваш погляд, наколькі яна пад пагрозай знаходзіцца? Ну, тут цяжка ацаніць крытэрыі. У нас даўно не праводзіліся апытанні грамадскай думкі, якія вынікі якіх бы публікаваліся публічна, якія праводзілі б незалежныя палітолагі, сацыолагі. Таму ўзнікае пытанне, ну, увогуле, што там адбываецца з грамадскай думкай. Але цалкам вядома, што беларусы спажываюць даволі шмат кантэнту расійскіх медыяў. Вядома, што даволі вялікая падтрымка была сярод беларусаў тых дзеянняў Расіі, якія прывялі да страты Украіны і Крыма, да знікнення ДНР, ЛНР, ну і шмат якія падобныя рэчы. Таму, у прынцыпе, пытанне гэта можа дыскутавацца. Але Александр Лукашенко падчас гэтых пратакольных здымкаў паспеў сказаць, што ёсць бяспека з розных бакоў. З розных бакоў это эвфемізм, калі трэба назваць таго, каго нельга называць, што вот у нас бліжэйшы сябра таксама можа разглядацца як такі вот эвентуальны вораг. Дарэчы, вось сапраўды пра бліжэйшага сябра. Нібыта, па словах Александра Лукашэнкі, з ім у яго была тэлефонная размова з Владзімірам Пуціным, і яны дамовіліся, па словах Лукашэнкі, што падчас наступнай сустрэчы з Пуціным вот гэтыя пытанні інфармацыйнай бяспекі яны ў тым ліку абмяркуюць. У мяне адразу ўзнікла такая думка, што апошнім часам мы бачым такія напады з боку расійскіх... Ужо не бачым, была хваля обмена шпілек. Я не скажу, што это быў сапраўдны напад, это не блізка да хросных бацяк, якія былі раней, але сапраўды былі выпады, але гэта спынілася. Гэта было фактычна 2 тыдні запар, вот апошні тыдзень не, і вот клуб рэдактароў, які праходзіў па выніках мінулага тыдня, ён не ўбачыў ніякіх выпадаў з боку Расіі, убачыў толькі праблему Венесуэлы, і
амерыканскі імперыялізм. Ну, клуб рэдактароў сапраўды вельмі часта не бачыць таго, што адбываецца. От да нас нарэшце далучыўся і наш вядомы і знакавы палітычны аналітык Валерый Карбалевич. Добры дзень, спадар Валерый. Адразу вот такую тэзу да вас, якую запусціў зараз Паўлюк. Калі мы пачалі размову пра тое, што вот прайшла нарада, на якой Александр Лукашенко з прадстаўнікамі там медыа абмеркаваў пытанні інфармацыйнай бяспекі, што гэта можа быць можа быць небяспека для нашай інфармацыйнай прасторы, пацікаўся я у Паўлюка, а ён сказаў, што хутчэй за ўсё гэта ўвогуле как бы такое было незначнае пытанне, а насамрэч хутчэй за ўсё абмяркоўвалі на гэтым пасяджэнні нейкія іншыя пытанні і хутчэй за ўсё грашовыя. Вот згодныя вы з такой пастаноўкай пытання, такім бачаннем таго, што там адбывалася ці не, ці ўсё ж такі. Нават калі там гаворка шла пра некія асваенне нейкіх новых рэсурсаў, то падставай, асновай для гэтага было менавіта пытанне, што кіраўніцтва краіны адчувае небяспеку, інфармацыйную небяспеку. Як можна было зразумець з кантэкста, небяспека вонкавая. Таму што пытаннем інфармацыйнай бяспекі беларускія ўлады клапаціліся ўвесь мінулы год. І мінулы год галоўную небяспеку яны бачылі з боку незалежных медыяў. Адсюль і новы закон пра СМІ, адсюль і справа Белта, справа Алеся Ліпая. А вось цяпер, калі глядзець на тое, што казаў Лукашенко, гаворка ідзе пра небяспеку вонкавую. І зноў жа, калі учытвацца ў кантэкст таго, што сказаў Лукашенко, то гаворка ідзе пра небяспеку з боку Расіі. І ён казаў, што недаўна, якраз перад гэтым ён абмяркоўваў гэтае пытанне з Пуціним па тэлефоне. А апошнім часам 2 разы Лукашенко ўзгадваў пра тое, як расійскія тэлеканалы неправільна трактуюць сітуацыю ў Беларусі. Таму, калі падсумоўваць, то гаворка ідзе пра тое, што беларускія ўлады адчуваюць небяспеку, інфармацыйную небяспеку з боку Расіі. Ну, а ўсё астатняе, гэта ўжо, мне падаецца, выснова з гэтага дыягназа, які быў пастаўлены. Гэта вот вам, Паўлюк, адказ. Толькі вот буквально перад тым, як вы зашлі, я таксама спытаўся, вот, магчыма, раз з Пуцінам было абмеркаванне таго, што Лукашенко і Пуцін абмяркуюць падчас наступнай сустрэчы, і найперш, па словах Лукашэнкі, гэта будзе пытанне інфармацыйнай бяспекі, і Паўлюк азначыў, што ўжо тыдзень ніякай небяспекі з боку расійскіх СМІ няма, і таму, хутчэй за ўсё, вот, как бы, не гэта прычына. Ну, тут яшчэ ёсць момант, то, што спасылаюцца на інфармацыйную бяспеку, каб нейкім чынам падзяліць рэсурсы ці што-небудзь прыняць нейкае рашэнне, гэта, мне падаецца, важным, але рытуальным дзеяннем зараз, можа быць, выкарыстаннем балючых кропак у Александра Лукашэнкі. Але тое, што мы маем з нарады, вот, напрыклад, тое, што было ў відэа справаздачы, у фотаздымках, якія распаўсюдзіла прэс-служба, мы бачым, што там прысутнічала кіраўніца адміністрацыі прэзідэнта, прэс-сакратар прэзідэнта, кіраўнікі тэлеканалаў і кіраўнік СБ Беларусь сегодня. Але не было, прынамсі, не заяўленыя прадстаўнікі міністэрства інфармацыі, інфармацыйна-аналітычнага цэнтра пры адміністрацыі прэзідэнта, які займаўся бы гэтым пытаннем. І таксама мы ведаем, што гэта падрыхтоўчая нарада перад Саветам бяспекі. Таму, хутчэй за ўсё, на Савеце бяспекі сапраўды будзе нешта звязанае з інфармацыйнай бяспекай, а тут я падазраю, што гэта адносна другаснае пытанне, бо там гаворка шла пра рэкламны рынок, там гаворка ішла пра рэйтынгі медыяў, стварэнне навукова-даследчай арганізацыі ці запрашэнне гэтай арганізацыі. Мне падаецца, што тут нехта з гульцоў, якіх мы бачым на фотаздымку, пралабіраваў перадзел рынка, бо там ёсць пэўныя перакосы, і сапраўды можа быць зацікаўленасць
па выніках гэтых рэйтынгаў паказаць, што чыясьці праца лепшая, чым яна здавалася раней. Ну і таксама это ўплывае на размеркаванне грошаў. Але натуральна, паколькі мы там не прысутнічалі, мы маем інфармацыю толькі выключна кавалачкі, якія нам далі, таму нам ацаніць, што рэальна было, ну, напэўна, все ж таки складана. Сапраўды, тут я хацеў бы звярнуць увагу, што хто яшчэ прысутнічаў на нарадзе з другога боку стола ад Лукашэнкі, не паказвалі чамусьці. Гэта вельмі дзіўная сітуацыя. Это былі медыэксперты ў штатскім. Ну так. Вось, можа быць, і это былі там прадстаўнікі, я не ведаю, спецслужб там, альбо аператыўна-аналітычнага цэнтра, якім не пажадана свяціцца ў медыа. Але гэта азначае, што ўсё ж такі інфармацыйная бяспека мела важнае значэнне пры абмеркаванні, а не толькі... Ну, тут мы можам трапіць у тэорыю загавараў, калі будзем абмяркоўваць як аргумент, што не паказалі, хто гэта быў і хто это можа быць. Ну, то бок, мы не маем этой інфармацыі, таму лепей все ж таки, на маю думку, сыходзіць з таго, якую інфармацыю мы маем. Мы маем інфармацыю, што будзе Савет бяспекі прысвечаны інфармацыйнай бяспецы, будзе стварацца або не стварацца, запрашацца нейкая структура з міжнародным таким вагой, ну, напрыклад, ТНС, як у нас было калісьці на прэзідэнцкія выбары, здаецца, запрашала тэлеканал ОНТ запрашаў, і ТНС рабіў экзіт-полы, вынікі якіх былі агучаныя тады, калі журналісты зацікавіліся якраз разгонам людзей на плошчы. Гэта все можа быць, могуць быць розныя гульні, але з таго, што прагучала, мне падаецца, што асноўнае все-таки тычылася назрел вопрос создания организации, которая будет оценивать рейтинги СМИ, сказал Лукашенко. И вот мне падаецца, што ў гэтым ёсць пытанне, бо сёння такой организации не існуе самаорганізацыя на рынку, ёсць рэйтынгі, якія праводзяць розныя агенцтвы, рэкламныя службы, рэкламныя агенцыі замаўляюць пэўныя даследаванні, ёсць недахоп сродкаў на гэтым рынку, і вот сацыялагічныя пытанні, якія маглі бы праводзіць па медыарынку, не праводзяцца ўжо шмат год. Нават інфармацыйна-аналітычны цэнтр пры адміністрацыі прэзідэнта апошняе пытанне, ну, прынамсі, тое, што агучана, это, здаецца, 16-й год, ну, то бок, это даволі даўнія рэчы. Такія даследаванні каштуюць даволі дорага, але без такіх дадзеных цяжка прымаць у тым ліку і кіроўнаму рэжыму рашэнні, што рабіць з інфармацыйным прасторай, з інфармацыйным рынкам. А для гульцоў на рынку, для рэкламных агенцтваў это таксама магло бы быць цікавым такім сведчаннем. Але акрамя вось гэтага, то, што тычыцца тэлеканалу, якія тут мы бачылі твары людзей, які там прысутнічалі, Лукашенко выказвалася і пра інфармацыйныя выклікі ў інтэрнэце і сацыяльных сетках, і вот тут вот прагучэла тое, што там дзяржава саступае недзяржаўным гульцам. І вось тут, мне падаецца, гэта яшчэ больш цікава, бо мы не ведаем, што яны могуць запланаваць і прыдумаць для вырашэння гэтай праблемы. Спадар Валерый, але тое, што анансавалася на Савеце бяспекі, будзе абмеркавана гэтае пытанне інфармацыйнай бяспекі. Гэта ўжо прыкмета таго, што ўлада сур'ёзна задумалася пра гэтыя інфармацыйныя атакі звонку на Беларусь. Безумоўна, яшчэ мінулым годам было шэраг нарадаў по этому пытанню, і Лукашенко вельмі моцна заклапочаны тым, што дзяржаўныя медыі страцілі манаполію на кантроль над свядомасцю беларускага грамадства. Цяпер гэту канкурэнцыю выйграюць беларускія незалежныя медыі і расійскія дзяржаўныя медыі. Лукашенко гэтым занепакоены, але што з гэтым рабіць, я так разумею, што ён пакуль не ведае, і таму вось тыя прапановы, якія гучалі на гэтай нарадзе, як на мой погляд, выглядаюць даволі дзіўнымі, і я потым сфармулюю, чаму яны дзіўныя. Зараз мы перарвемся на невялічкую паузу. Я нагадаю, што гэта сумесны стрым Еўрарадыо і Е-прамовы. У мяне ў гасцях медыаэксперт Паўлюк Быкоўскі, палітычны аналітык Валерый Карбалевіч. Абмяркоўваем нараду па інфармацыйнай бяспекі ў прэзідэнта. You I love.
Еўрарадыё. Навіны наша справа. Вітаю каротка пра асноўныя падзеі. Сёння Лукашенко заслухаў даклад аб перспектывах развіцця школьнай адукацыі ў Беларусі. Ягоная прэс-служба перадае пераказ размовы. Рэформы ідуць, але іх не было і не будзе, заявіў Александр Лукашенко. Працэсы гэтых рэформаў зацягваюцца праз бюракратыю. Матэматыкі ў нашай краіне найменш патрэбныя. Здаецца, мы толькі адных матэматыкаў рыхтуем, давайце казаць шчыра. Нам, напэўна, менш за ўсё ў краіне патрэбныя матэматыкі, а палова курсу біялогіі – гэта чарвякі, я паглядзеў і жахнуўся. Як людзі жэняцца, трэба ўводзіць працоўнае навучанне, заявіў Александр Лукашенко. Хлопцы павінны ўмець рамантаваць чайнікі, а дзяўчаты прышываць гузікі і смажыць яечню. Такім бачыць Александр Лукашенко будучая беларускай адукацыі. Больш падрабязна пра гэтую нараду і выказванне на еврарадыё.фм. Ад 1 лютага ўступае ў дзеянне пастанова ўраду аб змяненні нормаў вызначэння сацыяльна небяспечнага становішча. Колькасць крытэрыяў вызначэння сацыяльна небяспечнага становішча зменшылася ўдвая з 6 до 3. Калі нездаровыя прыкметы ўсё ж па гэтых 3 крытэрыях знойдуцца, то будзе складзены адпаведны дакумент, а абстаноўку ў сям'і правераць цягам 15 дзён. Адначасна павышаецца і грашовая дапамога да 362 рублёў 46 копеек на першае дзіця, на другое і наступных дзяцей да 414 рублёў 24 копеек. Мінімальны памер пенсіі складзе 216 рублёў. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Разам з маімі гасцямі Паўлюком Быкоўскім і Валерыем Карбалевічам мы працягваем абмяркоўваць, аналізаваць нараду у кіраўніка Беларусі, якая была, афіцыйная, скажем так, версія таго, што яна была прысвечана інфармацыйнай бяспецы нашай краіны. Ўсё ж такі, вот Лукашенко кажа, нам не трэба сябе прапагандаваць, але трэба весці змаганне за свае прынцыпы, узнімаць імідж нашай краіны і супрацьстаяць, асабліва ў СМІ, тым атакам, якія прадпрымаюцца на Беларусь. Ўсё ж такі размова ідзе, я так разумею, апошнім часам, хай не, можа быць, апошнім тыдні гэтага асабліва і не было, але крыху раней асноўныя атакі, якія былі на Беларусь, гэта з боку расійскіх СМІ, то есть пра іх размова ідзе. Так, але расійскія СМІ не штрафуюць так, як штрафуюць супрацоўнікаў Белсата. Таму я не думаю, што гэта толькі ў адным накірунку разглядаецца. З пункту гледжання кіроўнага рэжыму ёсць бяспека з боку нейкіх інстытуцыяў заходніх, яны вельмі баяцца каляровых рэвалюцый і гэтак далей. З другого боку, ёсць небяспека з боку Расіі, але гэтую небяспеку яны вельмі далікатна абыходзяць, не адмаўляючы поўнасцю ад расійскага контента па розных прычынах, у тым ліку і таму, што Крэмль вельмі падрабязна адсочвае, што адбываецца з расійскім контентам, ці даступны беларускай аўдыторыі і гэтак далей, гэтак далей. Калі вы памятаеце, на Беларусь раней вяшчалі радыё Маяк, радыё Юнасць, зараз іх няма і рэтрансляцыі. Тады гэта вельмі быў незадаволены Крэмль, але спыненне было зразумелае. У прынцыпе, радыё такого кшталту стала непапулярным па ўспрыняцці. Калі ж узніклі пытанні з нават тады прыватным тэлеканалам НТВ, то Крэмль выказваў занепакоенасць. Это ўжо потым НТВ стаў пракрамлёўскім. Яны змагаліся нават за недзяржаўны канал, які вяшчаў на Беларусь і які меў тады быццам бы нават незалежную ад Крамля апазіцыю. Все гэта даволі важныя рэчы, і яны робяцца не гучна, у сэнсе вырашэнне гэтых пытанняў робяцца не гучна. На сённяшні момант у беларускіх уладаў ёсць рубільнік, але няма магчымасці замяніць гэты контент. Таму я думаю, што пра поўную замену контента гаворка ўвогуле не ідзе. А вось што рабіць наконт той пагрозы, якая ёсць у сацыяльных сетках, там
і у інтэрнэт-СМі такога адказа нават як рубільнік улады не маюць. Спадар Валера, у працяг тэмы колькасці расійскага контента тут на медыапрасторы Беларусі. Лукашенко кажа, любая холодная вайна, тым больш гарачая вайна ніколі не пачынаецца без інфармацыйнага ўціску і супрацьборства. Як вы лічыце, украінцы, неяк былі украінскія палітолагі ў мяне ў гасцях, яны кажуць, што гэта тое, што адбываецца ў нас тут у медыапрасторы, гэта інфармацыя, якая ідзе з боку Расіі, гэта такая інфармацыйная, хай можа быць спакойная, але такая вельмі напорыстая інфармацыйная вайна, якая з'яўляецца складнікам гібриднай вайны, якую вядзе Расія супраць Беларусі. Як вы лічыце, ці так гэта і ці усведамляюць беларускія ўлады гэтую пагрозу? То, что информационная плыни России доминуют в информационном просторе Беларуси, это факт. И то, что российские медии больше моцно уплывают на белорусскую массовую свядомость, чем белорусские новодержавные медии, это так само факт. Ці лічыць гэта вайной інфармацыйнай? Пакуль вайны інфармацыйнай я не бачу. Супраць Украіны сапраўды вядзецца вайна. Гэта відавочна. Пакуль у адносінах да Беларусі ёсць некія ўколы, кароткія такія, ёсць спроба неяк уплываць, но вайны паўнамаштабнай пакуль няма. Але, зразумела, гэта выклікае небяспеку. Таму што гэтая, скажем, одна з апошніх перадач НТВ, дзе казалася пра беларускіх нацыяналістаў, якія тут рускіх б'юць і так далей. Гэта вельмі нагадвае тое, што адбылося на Ўкраіне. А перад тым, як пачаць рэальную вайну, расійскія дзяржаўныя медыі вельмі моцна казалі пра русафобію на Ўкраіне, пра тое, што в Украине там хто не скача, той москаль, што так расейцаў там б'юць, і пасля гэтай інфармацыйнай падрыхтоўкі пачалася рэальная вайна. І тое, што зрабіў тэлеканал НТВ, гэта якраз фактычна украінскі сцэнарый. Чаму ён так моцна занепакоіў Лукашэнку? Чаму ён 2 разы пра гэта ўзгадваў і нават казаў, што ён з Пуціным пра гэта размаўляў? Таму што ён таксама зразумеў, што тое, што было ва Ўкраіне, гэта першая прыкмета таго, што можа пачацца ў Беларусі. Дарэчы, я думаю, што тут важная інтэнсіўнасць уздзеяння. Тое, што мы зараз маем, это хутчэй за ўсё уколы. Гэта яшчэ не вайна. Калі гэта будзе пераходзіць у інфармацыйную атаку, якая будзе працякаць у вайну, гэта тады будзе мець сталае ўздзеянне, і тады гэта будзе не проста выклікаць занепакойнасць, хутчэй за ўсё тады гэта правядзе да таго, што ад расійскага кантэнту беларускія ўлады мусяць адмаўляцца, або яны мусяць капітуляваць. Сёння ўсё ж такі ўздзеянне не такое інтэнсіўнае. Таму ўсё ж такі у беларускіх уладаў ёсць магчымасць маневрировать, і яны будуць гэта рабіць, бо яны вельмі баяцца спаліць масты і прыняць рашэнне, якое будзе відавочна успрымацца Крамлём як не сяброўскае. Я хацеў бы вярнуцца зноў да нарады. Адзіным вынікам, пра які паведамляліся афіцыйна, гэта стварэнне некай структуры. Прычым, звярніце ўвагу, задачы і функцыі гэтай структуры розныя людзі па-разнаму фармулююць. Калі Лукашенко, Эйсман казаў, што функцыя гэтай структуры гэта моніторинг СМІ, выяўленне рэйтынгу СМІ, то начальник управления, як он называется, Совета Бяспекі, казаў зусім пра іншае, казаў пра некую навукова-аналітычную структуру, якая павінна выяўляць пагрозы інфармацыйныя і ствараць, што называецца, контрпрапаганду ці контрнейтралізацыю гэта. Это зусім розныя арганізацыі і розныя структуры і розныя задачы. То есть это вельмі дзіўна.
чыноўнікі абмяркоўвалі некую сітуацыю, прыйшлі да высновы і потым па-рознаму трактуюць, што ж яны собираюцца ствараць. Але нават калі так, што няўжо ў нас недастаткова і так структуры, якія гэтым займаюцца? Так, сапраўды, я вот пералічваю, хто ў нас займаецца маніторынгам і аналізам інфармацыйнага поля. Міністэрства інфармацыі, аператыўна-аналітычны цэнтр пры адміністрацыі, пры прэзідэнце, які займаецца сітуацыяй в інтэрнэце. Інфармацыйна-аналітычны цэнтр пры адміністрацыі прэзідэнта. Затым вось тая самая Рада бяспекі і вось Макараў, які каментаваў гэтую сітуацыю, ён якраз начальнік управлення вось аналітычнага, інфармацыйна-аналітычнага Рады бяспекі. 4 структуры. Гэта калі не казаць, што хутчэй за ўсё і ў КДБ ёсць. Натуральна, ёсць яшчэ структуры, але гэта галоўныя, якія адказваюць за гэтую працу, і тут узнікненне патрэбы ў новай структуры, ну, ёсць пытанне, ці гэта пераразмеркаванне паўнамоцтваў, нейкая апаратная гульня, ці штосьці яшчэ. Але там жа яшчэ важна, што яны хочуць мець яшчэ структуру, якая будзе карыстацца павагай, у тым ліку за мяжой. І таму тут можа атрымацца так, што з чыноўнічай логікі яны хутчэй за ўсё хочуць стварыць дзяржаўную структуру, але яна можа выступаць замоўцай, допустим, у ТНС, як это было калісьці для экзіт-полаў, ці для кагосьці. І тады будзе выканана две задачы. Одна, яшчэ один інфармацыйна-аналітычны цэнтр, неважно, як он будзе называцца, заточены конкретно на барацьбу з непажаданай інфармацыяй, і нейкая даследчая структура, якая так ці інакш будзе карыстацца павагай. Калі гэта будзе так, то гэта один варыянт. Калі это будзе просто перацягванне коўдры паміж тымі дзяржаўнымі структурамі, якія сёння ёсць, бо там было сказано, што абмяркоўваецца неабходнасць стварэння або запрашэння, то тут цяжка сказаць, што яны хочуць. А тут у мяне такое ёсць экзатычная версія, што, магчыма, атачэнне Лукашэнкі, карыстаючыся не вельмі вялікай дасведчанасцю самого Лукашэнкі ў інфармацыйных тэхналогіях, як ён сам сказаў, да камп'ютара я не падыходжу, да. Хочуць развесці яго, што называецца, на бабкі, асвоіць рэсурсы, стварыць яшчэ одну структуру дадатковую, па класічнаму, бюракратычнаму, як бы, схеме, да. Ёсць праблема, што рабіць? Давайте створым камісію. Яшчэ і дзяцей можна сваіх прыстроіць на працу добра. Тым не менш, дарэчы, Лукашенко неаднаразова казаў, што вывучаецца вопыт таго, што адбываецца ва ўкраіне. І крымскі, і донбаскі сцэнар варта вывучаць і тую інфармацыйную вайну, гібридную вайну, якую вела Расія супраць Украіны, пра якую казаў спадар Валеры. Дарэчы, украінскі палітолог Яўген Магда быў у нас в эфіры, і адмыслова для таго, каб Александр Лукашенко падвысіў свае веды таго, як вядзецца гібридная інфармацыйная вайна з боку Расіі, пакінуў для Александра Григоровича такую кнігу. Калі ласка, дашліце каго-нибудь з адміністрацыі прэзідэнта ці з прэс-службы, перададзім. Яшчэ одно важное пытанне, я таксама працытую, было сказано, што супрацьстаяць гэтай, ці, скажем так, адстойваць нашу інфармацыйную бяспеку павінны дзяржаўныя СМІ найперш. Але эфектыўнасць у нас гэтых СМІ слабая, прызнае Лукашенко. Сапраўды, сённяшнія дзяржаўныя медыа, наколькі яны здольныя годна адказаць на тыя выклікі, якія ёсць у інфармацыйнай бяспецы? Тут ёсць пытанне пра тое, якія задачы перад імі стаяць рэальна. Яны працуюць і даволі эфектыўна, калі браць тэлеканалы з людзьмі майго і старэйшага веку. Хаця у мяне такое пакаленне, якое ўжо перастае глядзець тэлевізор. Але гэта не значыць, што людзі глядзяць менавіта тыя перадачы, якія прасоўваюць думку кіроўнага рэжыма, бо сярод рэйтынгаў, калі паглядзець даследаванне беларускіх тэлеканалаў, найбольш рэйтынгавае это «Прагноз надвор'я» і забаўляльныя шоу, якія робяцца пераважна расійскімі медыямі. Я не магу сказаць, што
людзі так актыўна глядзяць беларускія навіны на беларускіх тэлеканалах. І часам нават бывала, ну, калі браць пэўныя даследаванні, я просто свежых не бачыў, але те, што я бачыў раней, было усплеск пасля заканчэння навінаў пачатку прагноза надвор'я. Гэта сведчыць пра тое, якая інфармацыя больш актуальная і якая цікавіць людзей. Але разам з тым рамка накладаецца пэўнае уяўленне, што ёсць добра, што ёсць кепска, што з чаго вынікае, яны гэта транслююць. Для пэўнай часткі людзей гэта даволі эфектыўна. Іншае пытанне, што для людзей маладзейшых, для людзей, якія не пачалі чытаць газеты і карыстаюцца выключна інтэрнэтам, можа быць, сацыяльнымі сеткамі, вось там якраз дзяржава сапраўды саступае, і саступае даволі моцна. Але калі адкінуць толькі адзін Тутбай, які рэальна з'яўляецца моцным лідарам на гэтым рынку, то астатнія саступаюць даволі моцна ад Тутбая, і там уже не такое вялікае адрозненне паміж дзяржаўнымі і недзяржаўнымі. І тут уже можна сказаць, што яны канкуруюць не так уже і кепска. Іншае пытанне, чаму і як гэта адбываецца, у каго якія рэсурсы ёсць, хто што прапануе, але часцей за ўсё ідзе змаганне, хто першы данясе інфармацыю пра катастрофы, пажары, надзвычайнае здарэнне, а не пра тое, хто балатуецца на першае, збіраецца на прэзідэнцкія выбары ці нейкая там барацьба ў палітычных партыях, бо это не такая цікавая сфера. Спадар, на заканчэнні нашай першай часткі вы сказалі, што ёсць пэўныя, вот вы ўбачылі небяспекі ад гэтай нарады, што там прагучала. Вы ўжо агучылі тое, што заўважылі, ці яшчэ засталося нешта? Так, я ўжо агучыў пра гэтую новую структуру, але вось наконт гэтага пытання пра эфектыўнасць дзяржаўных медыяў, каб як бы забяспечыць інфармацыйную бяспеку краіны. Тут две праблемы. Першая праблема тое, што самі дзяржаўныя медыі, яны неэфектыўныя па самой сваёй прыродзе. Але не заўсёды, бачыце, расійскія дзяржаўныя медыі даволі эфектыўныя, гледзячы тых задач, якія стаяць перад імі, якія перад імі ставіць Крэмль. Так вось, глядзіце, як працуюць беларускія дзяржаўныя медыі. Вось 2 разы Лукашенко з'ездзіў у Крэмль. Што па гэтаму поводу паведамілі дзяржаўныя медыі? Маўчаць. Атакі, зноў жа, расійскіх медыяў, расійскіх тэлеканалаў. Беларускія дзяржаўныя медыі маўчаць. Усё, што было вакол гэтага, бурліла ў недзяржаўных медыях. Там былі каментары, там былі некія версіі і так далей. А дзяржаўныя медыі маўчалі. Таму, зразумела, ўся аўдыторыя, якая цікавіцца палітыкай, перамяшчаецца туды. Вось. Таму як бы тут сама праблема, што дзяржаўныя медыі неэфектыўны. Другая праблема. Перад імі стаіць вельмі такая цьмяная, незразумелая задача. Калі б была пастаўлена дакладная задача даць адпор Расіі, я думаю, што яны паспрабавалі нейкія рабіць, і яны гэта могуць, калі мы згадваем мінулыя інфармацыйныя кампаніі. Але цяпер жа, бачыце, афіцыйная лінія беларускіх уладаў такая: да мы ж не супраць ствараць саюзную дзяржаву, не, мы за, просто мы па-іншаму бачым. А калі такая незразумелая, недакладная, неясная пазіцыя, то дзяржаўныя журналісты проста разгубляюцца, не ведаюць, што перадаваць, пра што казаць. Ну і коротка, вы не лічыце, што ўсё гэта было зроблена для таго, каб замаскіраваць новую будучую атаку на недзяржаўныя ўнутраныя медыа? Я думаю, што это хутчэй пераразмеркаванне сродкаў, і гэта барацьба паміж тымі гульцамі, якія прысутнічалі на нарадзе. Гэта кіраўнікі тэлеканалаў і СБ Беларусь сёння. Дзякуй вялікі. Ну што ж, дачакаемся пасяджэння Савета бяспекі і паглядзім, чым гэта ўсё скончыцца, ну, ці можа, што дасць далей будучае. Дзякуй вялікі. Медыаэксперт Паўлюк Быкоўскі, палітычны аналітык Валерый Карвалевіч былі сёння ў нас у эфіры. В студыі працаваў Зміцер Лукашук. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і яе прамовы. А 16-й гадзіне у нас у гасцях арганізатары фестывалю «Рок за баброў». Слухайце, хто будзе хэдлайнерамі на гэтым фестывалі сёлета.